Старшыня Віцебскай абласной тэрытарыяльнай выбарчай камісіі па выбарах дэпутатаў у мясцовыя саветы дэпутатаў 28-га склікання абраны на першым арганізацыйным пасяджэнні камісіі. Ім стаў Дмітрый Хама. Ён займае пасаду начальніка ўправлення адукацыі Віцебскага аблвыканкама. На арганізацыйным пасяджэнні камісіі таксама былі абраныя намеснік старшыні і сакратар, устаноўлена дзяжурства. Акрамя гэтага разгледжана пытанне аб утварэнні выбарчых акруг. Іх у рэгіёне 60, сярэдняй колькасцю выбаршчыкаў 14 569 чалавек. Нагадаем, Віцебская абласная камісія па выбарах дэпутатаў у мясцовыя саветы дэпутатаў 28-га склікання сфарміравана ў максімальнай колькасці – 13 чалавек. Яе склад зацверджаны 23 лістапада на сумесным пасяджэнні прэзідыума абласнога савета дэпутатаў і аблвыканкама. Поўная інфармацыя аб ходзе выбарчай кампаніі на афіцыйных сайтах Цэнтральнай выбарчай камісіі і Віцебскага аблвыканкама.